Указам номер 1 ад 1 студзеня 2026 года гэты год абвешчаны беларускай жанчыне. А хто ж гэта такая беларуская жанчына? Беларуская жанчына гэта гарманічнае спалучэнне адукаванасці, працавітасці і гаспадарлівасці. Жанчына, якая сумяшчае ў сябе ролю ахоўніцы хатняга ачага і высокія кар'ерныя поспехі. Яна характарызуецца як моцная, стрэсаўстойлівая і працавітая асоба, якая таксама ў сябе сумяшчае такія якасці, як мяккасць, дабрыня і высокая сацыяльная адказнасць. Такім прыкладам у нашым ліцэі з'яўляецца Ленкевіч Наталья Віктараўна. Сёння ўжо прайшла эпоха, калі жанчыну параўноўвалі з багіняй. Далей была эпоха, калі мужчыны адыгрывалі важную ролю ў развіцці нашага грамадства. А сёння зноў жанчыны пачынаюць займаць лідарскія пазіцыі і адыгрываць ключавую ролю ў жыцці нашай роднай Беларусі. І наша беларуская жанчына – гэта гарманічнае спалучэнне як знешняй, так і ўнутранай прыгажосці. Яна сапраўды знайшла на сённяшні дзень баланс паміж кар'ерай і сям'ёй. Наша беларуская жанчына – гэта захавальніца дома, захавальніца утульнасці, яна сапраўдная маці для сваіх дзяцей. Але і з другога боку яна не стаіць на месцы, яна заўсёды знаходзіцца ў руху, яна самаразвіваецца, самаўдасканальваецца. Наша беларуская жанчына умее любіць па-сапраўднаму, шчыра, пяшчотна, па-беларуску. Наталья Віктараўна атрымала адукацыю ў Беларускам дзяржаўным педагагічным універсітэце імя Максіма Танка. А з 2009 года яна працуе ў Мінскім дзяржаўным абласным ліцэі ў якасці настаўніка беларускай мовы і літаратуры. Акрамя гэтага, яна была і класным кіраўніком, а таксама вяла гурток «Што, дзе, калі». Маё жыццё, яно як вялікая гара, то маленькае ўзвышша, пераадолець якое не складае цяжкасці, то высокая скала, на якую прыходзіцца лезці ўсё вышэй і вышэй. Але калі ты апынаешся на піку гэтай гары, ты адчуваеш такое шчасце, што забываеш пра ўсе перашкоды, якія прыйшлося пераадолець. На некаторыя горы трэба лезці кожны дзень, а на некаторыя сыходзяць месяцы. Але ёсць гара, на якую прыходзіцца лезці ўсё жыццё. Такое маё жыццё, і так будзе заўсёды. Кожны чалавек свой шлях выбірае сам, і я не выключэнне з гэтага жыццёвага правіла. Настаўніцтва – вось тая гара, да падножжа якой я ступіла калісьці, і да вяршынь, якіх я рухаюся і зараз. Кожны дзень, крок за крокам, я падымаюся ўсё вышэй, толькі б хапіла ў мяне на гэта сіл. А зараз яна сапраўды моцны настаўнік, які падрыхтавала больш за 5 стубальнікаў па беларускай мове. Яе вучні атрымліваюць узнагароды розных узроўняў пры алімпіядным руху і конкурсаў даследчых работ. Але праца – гэта не ўсё яе жыццё, яна яшчэ і маці. Я мама, у мяне ёсць маленькі сынок. Я стараюся падарыць яму шчаслівае дзяцінства. Я атрымліваю асалоду ад кожнага імгнення праведзенага з ім. Але я мама, якая самым першым прыводзіць яго ў дзіцячы садок. Я мама сына, які пастаянна бачыць яе за сшыткамі. Я мама сына, які бачыць, як увечары напіша чарговую справаздачу, а праз час лепіць з ім дыназаўрам. Ён расце з мамай, якая вельмі любіць работу, але кожную хвіліну яна даказвае яму, што ён на першым месцы. Садоўнік пакідае пасля сябе квітнеючыя сады, навуковец свае адкрыцці, кампазітар музыку, а настаўнік. Ён заўсёды застаецца ва ўдзячнай памяці сваіх вучняў, якім аддае не толькі веды, але і душу і сэрца. Настаўнік. Ён артыст, але яго слухачы і гледачы не апладзіруюць. Ён скульптар, але яго працы ніхто не бачыць. Ён лекар, але яго пацыенты рэдка дзякуюць за лячэнне і далёка не заўсёды жадаюць гэтага. Дзе ж узяць сілы для штодзённага натхнення? Я знаходжу гэтыя сілы толькі ў самой сабе, толькі ва ўсведамленні велічы сваёй справы. Беларуская жанчына – гэта не пра ідэальную фатаграфію ў сацыяльных сетках, а пра рэальных жанчын, якія прачынаюцца кожную раніцу і ідуць рабіць гэтат мір лепш.
І мы сапраўды ганарымся, што добрым прыкладам беларускай жанчыны ў нашым ліцэі з'яўляецца Ленкевіч Наталья Віктараўна.